Пасланне да рымлянаў. Раздзел 11. Таму пытаюся, няўжо Бог асудзіць свой народ? Канешне, не, бо і я ізраільцянін з патомства Абрагама, з роду Беньяміна. Не адкінуў Бог народ свой, які пазнаў раней. Ці ж не ведаеце, што пра Іллю кажа Пісанне? Як ён абвінавачваў перад Богам Ізраіль. Пане, прарокаў тваіх забівалі, ахвярнікі твае зруйнавалі. Застаўся я адзін, а яны палююць на маё жыццё. Але што адказвае яму Бог? Я пакінуў сабе 7000 чалавек, што не схілілі калені перад Баалам. Вось так і цяпер, паводле выбару ласкі, захавалася рэшта. А калі праз ласку, то не праз учынкі, інакш ласка не была б ужо ласкай. І што? Чаго Ізраіль шукаў, таго не дасягнуў. Выбраныя дасягнулі, астатнія заўпарціліся. Як напісана: «Даў ім Бог духа здранцвення, вочы, якімі не бачаць, і вушы, якімі не чуюць, ажно па сённяшні дзень». І Давід кажа: «Няхай будзе іх стол пасткаю і сілом, спакусай і адплатаю ім. Няхай зацьмяцца вочы іх, каб не бачыць, і хрыбет іх няхай будзе сагнуты назаўсёды». Таму кажу, няўжо яны спатыкнуліся, каб упасці? Канешне, не. Але ад іх падзення прыйшло збаўленне язычнікам, каб абудзіць у іх руплівасць. Калі ж падзенне іхняе гэта багацце для свету, а іхняе прыніжэнне багацце для язычнікаў, то наколькі ж большая іх паўната? Я кажу вам, язычнікам, як апостал язычнікаў, я праслаўляю сваё служэнне, каб абудзіць руплівасць сярод сваіх суайчыннікаў і каб прывесці да збаўлення некаторых з іх. Бо калі адкідванне іх гэта прымірэнне для свету, то што ж тады іх прыняцце, калі не паўстанне з мёртвых да жыцця? Калі рошчына святая, то і цеста, і калі корань святы, то і галлё. Калі ж некаторыя з галін адламаліся, а ты, будучы дзікай аліўкай, прышчапіўся замест іх і жывішся ад аліўкавага кораня, то не выхваляйся перад галінамі. Калі выхваляешся, то памятай, што не ты трымаеш корань, але корань цябе. Можа, скажаш, галіны адламаліся, каб я быў прышчэплены. Добра. Яны адламаліся з прычыну бязвер'я, а ты трымаешся дзякуючы веры. Не ўзвышайся, але бойся. Калі Бог прыгодных галін не пашкадаваў, то і цябе не пашкадуе. Убач дабрыню і суровасць Божую, суровасць да адпаўшых, а дабрыню Божую да цябе, калі будзеш трываць у гэтай дабрыні. Інакш і ты будзеш адрэзаны. Яны ж, калі не застануцца ў бязвер'і, будуць прышчэпленыя, бо мае Бог моц ізноў прышчапіць іх. Калі ты адрэзаны ад натуральнай для цябе дзікай аліўкі і насуперак прыродзе прышчэплены да добрай аліўкі, тым больш тыя, прыродныя, будуць прышчэпленыя да сваёй аліўкі. Не хачу пакідаць вас, браты, у няведанні гэтай таямніцы, каб вы не лічылі сябе мудрымі, таму што упартасць ахапіла Ізраіль часткова, пакуль не ўвойдзе паўната язычнікаў. І так увесь Ізраіль збавіцца, як напісана: «Прыйдзе з Сіёна вызваліцель, і адверне бязбожнасць ад Якуба. Гэта запавет мой з імі, калі забяру грахі іхнія».
Паводле Евангеля яны ворагі праз вас, а паводле выбрання умілаваныя з прычыны айцоў. Бо дары і пакліканне Божае нязменныя. Як і вы некалі былі непаслухмяныя Богу, а цяпер памілаваны праз іхнюю непаслухмянасць, гэтак і яны цяпер непаслухмяныя, каб праз змілаванне над вамі і яны былі памілаваныя. Бог замкнуў усіх у непаслухмянасць, каб усіх памілаваць. О глыбіня багацця і мудрасці і пазнання Бога, якія неспасцігальныя прысуды Яго і нязведаныя шляхі Ягоныя. Бо хто спазнаў розум Пана, або хто быў дарадцам Ягоным, або хто даў яму раней, каб атрымаць адплату. Бо з Яго і праз Яго і для Яго ўсё. Яму хвала навекі. Амен.